Больш за 80 лучнікаў розных узроставых катэгорый сёлета прымаюць удзел у турніры на прызы Пятра Клімука. Ён з'яўляецца адборачным на чэмпіянат Беларусі, што пройдзе 15 верасня ў Магілёве. Тут прадстаўнікі амаль з усіх рэгіёнаў краіны, самыя шматлікія каманды з Брэсцкай і Магілёўскай абласцей, двух традыцыйных цэнтраў стрельбы з лука. Для меня очень знаковый турнир, потому что 40 лет назад одновременно я был спортсменом, я выступал на нем. И я, извините, женился в этот день. Этот турнир у нас все время был в составе рейтинговых соревнований внутри Беларуси. То есть он имеет значение отборочного, квалификационного, поэтому он всегда имеет высокий уровень результатов. У праграме спаборніцтваў стральба з алімпійскага і блочнага лукаў на дыстанцыях 50, 60 і 70 метраў. Таксама запланаваны медальныя асабісты, камандны і мікст залікі. У першы дзень турніру надвор'е не шэпчалі, тут галоўнае не гэта, упэўнены ўдзельнікі. Суть мастерства в том, что стрелять в любых условиях хорошо. Настроен я, боевое настроение, готов побеждать. Хочу показать свой самый лучший результат, конечно. Некаторыя з гэтых лучнікаў маюць дасягненні ў вельмі маштабных спаборніцтвах. Так Лілія Трыдворная з Мінску, удзельнік трэціх юнацкіх летних олимпийских гульняў. В принципе, завоевание лицензии, чтобы поехать туда, это самое главное достижение в моей жизни на данный момент. Что касаемо настроя на сегодня, то настрой боевой. Будем показывать свои результаты и завоевывать места. Дарэчы, тры лучніцы Беларусі атрымалі ліцэнзіі на алімпійскія гульні ў Токіа, якія павінны адбыцца ў 2021 годзе. Адкрыты чэмпіянат Брэсцкай вобласці па стральбе з лука працягнецца да 30 жніўня.